Нет, второй. Вам не Марк, вам там Марк. А теперь, каханые, великие суды будут, вот на нас тут гости с Батлием прибудут. И Иисус маленький, и Юзеф старенький, и Мария Дева, свету королева, и ангелы хоры, пастухи, музыки, короли великие, и злый правитель, и дьявол спокуситель. Мила смерть косою, и целый храм мною. Все растут, святаюсь, пожидания складаюсь, на батлейку запрошаю. И просить, как не спали, на сцену споглядали, не думали благого, как тешились много и любили Пана Бога. Рай, каб я была дамом, а Марынка Евой, і каб у тым раі было великае дрэва, а на гэтым дрэве вялікі вужак з каўбасы, і каб пан Бог не забараняў есці гэтай каўбасы, і каб нарэшце наеўся за ўсе мінулыя часы. А я б хотел, каб мне приснились птушки, каб птушки прилетели с высокого неба, да принесли нам не только колбасы да хлеба, да яшчэ цукерок, да жвачек, каб шпачок з неба рачок смог заговорить с нами, дикая качка прилетела с буслами клякотунами. Добра ноч. Анёлков на ночь. Анёлок-фіёлок, ружа без, толькі заснулі ўжо прылез. Збудзіць іх? Не будзі, яшчэ не трэба, яшчэ не далі нам знаку з неба. Глядзі, агонь на палі палілі, бульбу пяклі, агонь не згасілі. Не чапай, што гэта за малец? Ужо выбрудзіў палец, вытра жа зараз, толькі не абкрылі. Ой, што мне рабіць, калі няма тут мыла? Вось вазьмі галінку, вытры аб галінку. Будзіць іх? Пачакай яшчэ хвілінку, яшчэ не далі нам знаку з неба, і святло не загарэла, як трэба. Чакай зорку і ўгару углядайся. І не падскубывай анёлскія пёры. Толькі трошечку, маленькую жменьку. Табе ў галаве адне псоты, анёл, а заўжды з ім хлапот. Давай, скачи. Глядзі, гарыць. Ты куды зноў? Стой! Анёл, ані кроку. Гарыць, гарыць, свет аблакоў. Ой, якая зара, агню цэлае море. Горыть, хлопцы у ноги. Хлявы, уставайте! Небо горит, какие хлявы, пожар. Где горыть? Уставайте, тревога. Что горит? Бачу анёла. Зорка Бетлеемска на землею сяе, радостную вестку людям обвещае. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться.
Сёння у Батлееме вясёлая навіна. Святая Дева сына народила, Христос родился, Бог объявился. Промень ласки Божией на землю пролился, как тебе дать счастье, Бог народился. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Я, Льоша, Льоша. цар пригожий, моя влада, мої гроші. Ніколи не буде нічого, не дам, нехай вони не чекає. Чи корона з мене летить? Згинь, пропади, до дьявола йди. Что за страх? Сон приснился, страшный жах. Снилось мне. Дайте кивок, дайте кивок. Что корону забрать хотели, что хтось тимерко на мой трон. А хто гэта? Гей, музыканты, заиграйте. Будзе забава, бо сон не важны, важна ява. Солодко живется, солодко пьется, на троне садится, вино в рот и льется. Коли корона на голове, а вино на столе, коли музыка играет, чак-чак-чак. Вино солодкое в голове мучится. Коли корона на голове, а вино на столе, коли музыка играет, чак-чак-чак. Ой, пришли хлопцы трое. Няхай увойдуть. Три королі зі сходу прийшли до твоєго роду. Каспар. Мельхиор, Бальтазар, А хто вам дорогу показав? Дорогу зорка показала, блеск на небе нам з'явився, новий цар нам народився, нове життя настало. новый цар нам народился, на землю зашел с небес, суд великий объявился, и он збавление нам принес. Ясна зорка забляшчала, обвясціла нам навіну, так ми прийшли по гэтай зорцы до твоей країни. На мой трон? Новый король? Хоча на мой трон податься, але гэта яму не ўдасца. А гэты цар які? Узброены моцна? Пэўна, маёй короны хоча. Не, Ірод, ягонная улада над душамі людзей. Штосьці гавораць, што ў Батлееме ходзяць там нейкія плёткі. Што за плёткі? Дайце мне гэтыя плёткі. О, дом слаўны, Бэтлеем, маленькі ты між гарадоў, але з тваіх парогаў выйдзе цар большы ад усіх цароў. Расою і агню праменем праменіць добро, а зло спаліць, вырве з людзей грэх з карэннем і з моцаў пекла выбавіць. Цар большы ад усіх цароў? Казаў ты, Ірод, шосці? А, не, гэта толькі будучы з голаду брух у мяне. Запрашаю вас на пір. Чары стаяць пустыя, дык віна.
Даремная страта часу. У Бетлеєм пойдем. Треба зробити кривавую лазню. Трэба ўсіх дзяцей забіць, што нарадзіліся ў Бэтлееме, каб ніводная не ўстала і каб каралём не стала. Ніхто не забере табе корону. Добра кажаш, з майго трону. Я нікога не баюся. Што маё, будзе маё. Трон, корона і пурпура, залатыя шаты, хоры залатыя, ванны, унітазы, залатыя зубы ды ўсе вазы, залатыя ўсе збаны ды лямпы, залатыя ключы ды клямкі, залатыя куры, залатыя байкі. Куры? А навошта куры? Ко-ко-ко, як навошта? Каб неслі табе залатыя яйкі. Залатыя яйкі і брыльянты. А на столе куры ды помидоры, телевизоры, фрикасы, ананасы, марципаны, коньяки, присмаки. А подпишешься под усім гэтым? Ясно подпишуся. Да еще добавлю, что ў додаток и печать поставлю. Ну а цяпер пагавары са мною. Я прыйшла да цябе з касою. За твае грахі, за твае кіткі пайдзеш і ты ў пекла, бо ты вельмі брыдкі. А что, тебе огнем припекло? Это помылка. Я у пекла? А хто выдаў такі дэкрэт, што будзе смажыцца ў пекле? Люцифер. Доказ маем на паперы. Я, цар Ирод, подтвердить мушу, что продал я дьяволу душу, на троне не хочу сидеть, хочу у пекла и конец. Ну так кидай свой трон, хоп до пекла и в котел. Тепло, дитяти. Страха дірава. Треба взять и направить, страху златать, умацаваць стены. Может, помощник спотреб? Так до працы гарэеш, а молоток трымаць умееш? Пачакай, не так. Не шумите так, цішей. Спи, маленький, спи, сыночек. Хтось ідзе там сярод ночі. Каб же сын не обудился только. Нейкая грані, нейкая песня. Спіць дзіцятка. Не, не спит. Як прибігли пастухи у Бетлеєм, заспівали пісню, що і вип'яє. Слава на вишинях і спокій на землі. Слава на вишинях і спокій на землі. Я привел овечку, дитятку на потеху. А я принес румяных солодких яблок.
А я нясу ему пугу. Калі б дзіцятка хацеў пакрэўдзіць які Люцифер, то яго святы Юзеф гэтай пугай выгане. А я падару Езусу свой кажушок, каб яму цеплей было. Глядзіце, як прыгожа. Три кралі з усходу прийшли до твоєго роду. Каспар, Мельхиор, Бальтазар, Земля и небо радостно спевают. Ангелы свету тебя обещают. Христос родился, Бог объявился. Ангелы славят, чудно спевают. Пастушки играют, волны славят. У дитяти Бога знают. Сегодня в Бетлеем тебя новина. Прачиста Пана народила сына. Христос родился, Бог объявился. Ангелы славят, судно спевают. Пастушки играют, волны славят. Дитяти Бога знают. Ну, еще раз давайте подякуем нашим деткам за такую пригожую батлейку. Дякую вам, вялікія дзеткі, за тое, што вы так прыгожа хацелі паказаць нам гэтае свята, гэтую праўду, як Христос прыйшоў на зямлю, як гэта адбывалася, тое, што мы разам з вамі чыталі, бачылі ў Бібліі. Дзякую вялікі таксама сестры Ані і ўсім, хто дапамагаў гэта ўсё зрабіць. Вам, дарагія, хто прыйшоў глядзець, бацькам. Гэта вельмі вялікая праца і шмат старанняў трэба было, каб гэта адбылося. І яшчэ раз давайте ўсім разам падзякуем. Але ведаеце, праграма яшчэ не скончылася. Я хочу яшчэ запрасіць сюды таксама не толькі тых, хто ўдзельнічаў у батлейцы, але таксама і ўсіх дзяцей. Хадзіце, калі ласка, да нас. Хадзіце, не бойцеся. Хтосьці доўга ходзіць на катэхезу, хтосьці першы год, хтосьці яшчэ не ходзіць на катэхезу. Але, дзеткі, скажыце мне, калі ласка, чаго альбо каго мы чакаем? Каго? Айца Віталія? Да, айца Віталія? Не чакаеце айца Віталія? Не прыходить? Ну ладно. Так каго ж мы чакаем? Ой, а хто такі Святы Миколай? Хто ведае? Руку ўверх. Які Дед Мороз? Что ты тут не кажешь неправду? Католический какой. Кто такі Святы Миколай? Поднимите руку, скажите. Король, наверное? Не король. Это дядя, который был богатый очень. Подарки. Дядя, который был богатый, дарил всем подарки? Хороший дядя. Так а кто такі Святы Миколай? Ладно. Ну что, Святы Миколай – гэта біскуп. Біскуп, які прыехаў до нас з падарункамі.
Ведаете, кто таки бискуп? Кто таки бискуп? Самый главный ксенз, который назначает всех остальных. Ну вот, правильно. Самый главный ксёнз у сваёй дыяцэзіі, біскуп. Сапраўды, тэлефанаваў мне святы Мікалай і сказаў, што ён ужо даехаў. Ён чакае, давайте яго ўсе разам прывітаем. На 3-4 скажем святы Мікалай. 3-4. Нешта ціха вы сказалі, яшчэ раз. Ну, ён стары, ён не чуе, яшчэ раз. Ну, хіба што пачуў. Пачуў, як думаеце? Паглядзіце, а ён міма праходзіць, яшчэ раз. Запрашаем святога Мікалая. Давайте яго ўсе разам прывітаем, пахлопаем святому Мікалаю. Бачу вас колькі дзяцей, колькі дарослых, але я не памятаю, куды я попаў, у які касцёл я прыйшоў. Так, добра, добра. А які праздник зараз? Рождество, так? А хто нарадзіўся? Як яго звуць? Єсус? Як? Як яго назва? Як яго імя? Ну як? Пан наш Єсус Христос, так, так. А хто яго бацькі? Як завуць маці? Так. А яго бацьку? Добра, добра. А дзе ён нарадзіўся? Добра, добра. А як? А хто да яго прыходзіў? Так, а хто яшчэ? Так, хто яшчэ? А яшчэ? Хто яшчэ прыходзіў? Хто яшчэ прыходзіў? Добра, добра. Але, дзеткі, я вельмі стары і не памятаю, як усё пачыналася. Сыграем у гульню такую. Я начну з самага пачатку. Калі я буду гаварыць правільна, вы паднімаеце рукі. А калі не, папраўляеце, добра? Пачнём спачатку. Даўным-даўно нарадзіўся наш пан Єсус Христос, так? І нарадзіўся у сям'і Марыі і Пётара. Паўла, Юзефа, так, добра, добра. Нарадзіўся у такім горадзе Барысаве. Брэсце? Не чую. Бэтлееме, добра, добра. А калі... А хто да яго прыходзіў, так? Добра. Да яго прыходзіў кароль, мабыць. Александр, не? Не? 2 каралі? 3 караля. А як іх завуць? Як іх імя? Добра. А якія падарункі яны прынеслі да Езуса? Цукеркі? Цукеркі? А што яшчэ? Шакаладкі? Золата, срэбра, а што яшчэ? Не, там яшчэ было сок, мабыць. Апельсінавы сок, не? Не? Компот? Золата, срэбра, памятаў, ладаны міра. Добра, дзеткі, вы вельмі разумныя. Мабыць, вы хадзілі на катэхезу да сястры Ганны. Да? А хто не сказаў? Не ты? Добра. Детки, а мабыць, вы хотите потанцевать немного?
Да? Нет? Не хотите? Так Святы дайте Миколай, мне. наши детки вельми устали. Вельми да? устали. Правда? Не хочуць танцевать. Добре, детки. Ужо позная гадзіна. Хіба што трэба ісці. Детки. Але у мяне таксама шмат працы, шмат дзяцей, і мяне ждуць у другім горадзе і ў вёсцы. Таму хорошых вам праздников, хорошего Рождества. Вялікі вам дзякую, што пригласілі мяне. Таму добрага дня. Дякуем Святому Миколаю. Не, ну тихо, вы подякували, яшчэ раз. 3-4, дякуй. Куй. Яшчэ раз. Дякуем. Вялікі вам дзякуй, дзеткі. Все, отпустим Святого Миколая. Да? Не? Так отпустим ці не? А што яшчэ? Нет? Подарки? Какие подарунки? Большие подарунки. Подарунки, точно. Няма подарунков? Запрашаем Святы Миколай тут до нас. Все ж таки, ну трэба нешта ж вот деткам заставіць, ну як так? Але давайте, детки, каб атрымаць падарунак, ну трэба нешта добрае зрабіць. Калі ласка сказаць? Не. А што трэба зрабіць? Добра сябе паводзіць на працягу году. Можа, у бацькоў спытаемся, ці добра вы сябе паводзілі? Ну, не ўсе бацькі так кажуць дакладна, што ўсё добра. Ну што? Паклічам нашых анёлкаў, а Святы Миколай кожнаму дасць падарунак.